Не змоўкну дзеля Сіёна і дзеля Єрусаліма не супакоюся, пакуль не ўзыдзе, як святло, праўда яго і збаўленне яго. Сябры, прывітанне, з вамі я, ксёндз Вячеслав Барок, і на гэтым YouTube-канале разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце і пра тыя выклікі, якія свет ставіць перад хрысціянінам і перад кожным з нас. Сёння ўвечары о 16:35 я змяніў сваю лакацыю, так бы мовіць, і ўжо з іншага боку кратаў знаходжуся. А як вядома, апошнія 10 сутак я быў за кратамі, быў арыштаваны. Складана мне адказаць на тое пытанне, чым адрозніваецца жыццё ад жыцця тут і жыцця там. Гэта і жыццё, якое раздзяляюць краты. Больш-менш яно параўнальнае, ведаеце. Але пра гэта можа пазней. А зараз хацелася б яшчэ раз сказаць усім, прыгадаць, а за што ж я быў арыштаваны. Я шмат думаў аб гэтым, прабываючы за кратамі, меў час падумаць. І ведаеце, адказ маю толькі адзін. Я быў арыштаваны за прапаведаванне Божага Слова. Усё іншае гэта не так важна, гэта выдумка. За прапаведаванне Божага Слова. За тое, што прапаведаваў тое, у што веру. Прапаведаваў тое, што аб'яўлена ў Святым Пісанні. Прапаведаваў тое, за што Христос аддаў сваё жыццё. І вось за прапаведаванне Хрыста, за прапаведаванне праўды, справядлівасці, за заклік да дыялогу, да паяднання, да таго, каб разлічыцца з тымі памылкамі, якія праявіліся ў нашым грамадстве, каб спыніць насілле, мяне арыштавалі. Я думаў за кратамі, ці мой арышт паспрыяе таму, што знойдуць злачынцаў, якія людзей забівалі ў нас, якія людзей катавалі. Вышаўшы на свабоду, я пераконваюся, што не. Пакуль мой арышт у гэтым нікому не дапамог знайсці сапраўдных злачынцаў. Пытанне, канешне, куды дойдзе тая краіна і тое грамадства, якое замест таго, каб садзіць за краты сапраўдных злачынцаў, садзяць святароў, якія прапаведаюць праўду і Евангелле. Ведаеце, я не шкадую, што я прапаведаваю Слова Божае. Абсалютна не. Я ўзмацоўваюся Словом Божым. Час адвенту, які цяпер маем, час чакання нараджэння Божага, час прыходу Хрыста, спрыяе таму, каб задумавацца над тым, што мы павінны рабіць, каб не размінуцца з Хрыстом, які прыходзіць. Асабіста я ведаю, што рабіць мне. Далей прапаведаваць. А таму і прыгадаў на пачатку вось гэтага відэа тыя словы з прарока Ісая, які кажа: «Дзеля Єрусаліма і дзеля Сіёна не смоўкну». Не смоўкну. Цяжка спыніць прапаведніка, цяжка спыніць таго, хто верыць у Хрыста, верыць у Слова Божае. Ведаеце, быць хрысціянінам – гэта сапраўдная прыгода ў нашым свеце. Ну, але трэба лічыцца з тым, што хрысціянская прыгода, яна своеасаблівая. І калі ты хрысціянін, то проста наканавана табе сустрэць крыж у жыцці тваім. Калі няма ў жыцці тваім крыжа, то штосьці не так з тваім хрысціянствам. А таму, калі камусьці даводзіцца і ў гэтым часе радаснага чакання пацярпець за Хрыста, за праўду, справядлівасць, не сумуйце і не бянтэжцеся. Верце ў тое, што ва ўсім гэтым праявіцца некалі воля Божая дзеля таго, каб праз гэтыя цярпенні і выпрабаванні адмяніўся лёс нашай краіны. І дзеля валадарства Божага. Жывіце згодна са сваім сумленнем. Бог дазваляе нам жыць такім вось чынам. Чытаў, будучы за кратамі, тыя словы, якія апостол Павел некалі пісаў, таксама прыбываючы за кратамі,
да філіпянаў, і у пасланні да філіпянаў можам знайсці такія радкі у першым раздзеле, як апостол Павел кажа аб тым, што вось акурат зараз знайду. Кажа, што кайданы мае за Хрыста зрабіліся вядомыя ўсёй прыторыі і ўсім астатнім. Ведаеце, і маё таксама зняволенне паспрыяла таму, што з'явілася ў мяне яшчэ больш сяброў, яшчэ больш падпісчыкаў на гэтым YouTube канале. І ў гэты момант хачу таксама падзякаваць усім, хто праявіў са мной салідарнасць. Дзякуй за атрыманыя лісты. Атрымаў іх амаль 4 дзесяткі лістоў. Геаграфія высланых лістоў яна багатая. Атрымоўваю лісты з Гродна, Брэста, Мінска, Віцебска, Новополацка, з Петербурга пісалі католікі, пратэстанты, баптысты, праваслаўныя, атэісты. Нават адзін іерэй праваслаўны напісаў мне таксама ліст падтрымкі. Гэта, ведаеце, сапраўды вельмі прыгожа, і гэта прыемна, гэта будуе, і гэта добра сведчыць пра наша хрысціянства на Беларусі і пра ўсіх нас, пра нашу высакародную нацыю. Ну і так вось напрыканцы хацелася б яшчэ сказаць, прыгадаць гэтыя словы, якія мне вельмі блізкія сталі падчас майго арышту. Апісаў іх апостол Павел у пасланні да філіпянаў у раздзеле 1, верш 14. У гэтым бачу таксама сэнс сваіх выпрабаванняў. Апостол Павел пісаў так, будучы за кратамі: «І большая частка братоў у Господзе, пасмялеўшы праз кайданы мае, пачалі з большую адвагою бязбоязна прапаведаваць Слова Божае». Перакананы ў тым, што маё выпрабаванне таксама дадало адвагі шмат каму. І гэта праявілася ўжо праз салідарнасць. І дзякуй Богу, калі гэта будзе праяўляцца і далей. Сябры, мы павінны мець адвагу, веручы ў Хрыста, прапаведуючы Слова Божае. Мы павінны не сумнявацца ў тым, што валадарства Божае гэта не ёсць ілюзія. І дзеля валадарства Божага варта таксама пацярпець тут, але варта таксама ў гэтым свеце будаваць валадарства Божае. Гэта вельмі важна. Жыць не па якіх-небудзь паняццях, але жыць па прынцыпах, па каштоўнасцях Божага валадарства. І гэтага ўсім вам жадаю падчас гэтых дзён адвенту, радаснага чакання. Падпісвайцеся на канал, будзем разам, пакуль я на свабодзе, буду прапаведаваць, а там як Бог дасць. Стаўце падабайкі, дзяліцеся відэа. І вялікі дзякуй усім тым, яшчэ раз паўтараюся ўжо, хто праяўляў салідарнасць. Дзякуй таксама тым, хто сустрэў мяне сёння, калі вызвалялі мяне з СІЗА, з ІВС. Было гэта таксама цікава, мне напрыканцы вывезлі мяне раней з таго ІВС, каб ніхто не мог сустрэць мяне, і зрабілі мне бесплатную экскурсію па Віцебску у суправаджэнні аховы, перавезлі на чыгуначны вакзал, там, дзе знаходзіцца міліцыя. Ну і там вось культурна абыходзячыся, там мяне пасля адпусцілі, ну але і там толькі выйшаў, сустрэлі мяне вы, мае шаноўныя сябры. І за гэту салідарнасць сапраўды вялікі вам дзякуй. З намі праўда і Бог. Жыве Беларусь з Богам!